З новым гадам выдалі файл нашага болю, кінь у сметніцу, што зламала наша каханне. Давайце выкрэслім мінулае, давайце націснем забыцца, каб ачысціць нашу стомленую памяць, каб вызваліць месца для цябе і мяне. Жывіце сучаснасцю сёння, адчуйце гэты час у сваёй руцэ. Давайце пакінем будучыню наперадзе, каб жыць заўтра кожны раз, калі наша сэрца б'ецца, наша жыццё адраджаецца лепш, і надзея моцна пульсуе для свету больш справядлівага і здаровага. Старыя фотаздымкі ў шуфлядзе нагадваюць нам, кім мы больш не з'яўляемся. Памылкі становяцца інструментамі для паліроўкі, што засталося ад нас. Калі гадзіннік сцірае год, які мінуў, і неба пачынае яснець, давайце вып'ем за год, які заканчваецца, і за новы год, які вось-вось пачнецца. Кожны крок наперад — гэта канец. Дуга, што мы не зрабілі добрага, дуга, што было памярхоўным, будучыня толькі заўтра. Не трэба спяшацца, удыхні глыбока, каханне, прасякнутае паветрам, якое дапаўняе нашы лёгкія. Хадзем са мной без страху, каб пачаць наша жыццё. Калі сэрца б'ецца часцей, здаецца, гэта знак, што яшчэ ёсць час пачаць усё спачатку, усё зноў і змяніць тое, што баліць. Кожны удар — гэта запрашэнне для нас паспрабаваць іншае жыццё, якое варта жыць, перапісаць нашу гісторыю без крыўды, толькі з каханнем. Старыя фотаздымкі ў шуфлядзе нагадваюць нам, кім мы больш не з'яўляемся. Памылкі становяцца інструментамі для паліроўкі. Калі гадзіннік сцірае. Завод, які заканчваецца, і за новы год, які вось-вось пачнецца. Азірніцеся вакол. Усё змяняецца. Але мы можам выбраць паміж страхам, які звязвае нас з мінулым, і мужнасцю працягваць жыць сучаснасцю сёння, будучыня надыходзіць толькі заўтра. Кожны удар нашага сэрца проста абнаўляе надзею на лепшы свет. Урэшце рэшт, заўтра гэта новы дзень.